100 гадоў, 100 імёнаў. У палацы Румянцавых і Паскевічаў прэзентавалі незвычайны мастацкі праект, прысвечаны юбілею музея. На выставе прадставілі па адной рабоце ста ўраджэнцаў Гомельшчыны, членаў Беларускага саюза мастакоў. Тэму працягне Яўгенія Кухаронак. Толькі ўявіце, які маштаб. У трох выставачных залах сабрана работа ста ўраджэнцаў Гомельскай вобласці, мастакоў і скульптараў. Для многіх з іх рэгіён стаў малой радзімай. Аднак, як вядома, мастацтва не мае межаў. Сапраўдная безмежжа творчасці атрымалася ўмясціць у адну выставу. Тут і работы сучаснікаў, і іх настаўнікаў, добравядомыя аматарам творчасці і зусім рэдкія. Ініцыятар праекта – кіраўніцтва Беларускага саюза мастакоў. Ідэя вельмі простая. Старшыня саюза у маёй асобе – уражэнец Гомельшчыны. І два маіх намесніка, Глеб Отчык і Леонід Хобатаў, таксама з Гомельшчыны. Музей святкуе 100-гадовы юбілей, а наш саюз 80 гадоў. Супалі два юбілеі з годам малой радзімы, і мы вырашылі сабраць 100 імёнаў мастакоў, якія нарадзіліся на Гомельшчыне. Вось узнік такі праект, і мне здаецца, праект класны просто, вельмі ўдалы. Аўтары многіх з прадстаўленых работ асабіста прысутнічалі на адкрыцці выставы. Магчымасць сустрэць разам такую колькасць знакамітых мастакоў і скульптараў – вялікая рэдкасць. І кожны піша пра родны кут у сваёй манеры, у розных колерах, але пра нашу адзіную радзіму. Я просто выражу на тых людзей, якія менавіта выхадцы з Гомельшча, яны заўсёды ідуць наперадзь. Они и мают такую силу воли, они мают мету, они разумеют, что такое родзима. Вовле мастацтва, то, что отбывается, зараз я гляжу, самое широе – это вот мастацтва с Гомельшчыны. 100 твораў мастацтва у розных тэхніках і жанрах – сапраўдная выстава мары. Цікавая, пазнавальная, надзвычайная і родная. Экспазіцыя раскрывае маштабы ўкладу раджэнцаў Гомельшчыны ў скарбніцу беларускага і сусветнага мастацтва. Яўгенія Кухаронак, Андрэй Іваноў, тэлерадыёкампанія «Гомель».